У эфіры Белсату кароткае выданне навінаў аўторку 24 снежня. У студыі для вас працуе Александр Баразенко і вось галоўнае на гэты час. Беларусь атрымае міжнародную тэхнічную падтрымку ў сувязі з магчымым павелічэннем на межах з еўрапейскім звязам колькасці мігрантаў. Праект дапамогі зацвердзілі пастановаю ўраду. Атрымальнікам дапамогі стане дзяржаўны памежны камітэт. Хто менавіта будзе фінансаваць гэткую дапамогу і ў якім аб'ёме, у пастанове Савету міністраў не ўдакладняецца. Нагадаю, масавы наплыў мігрантаў, што з тэрыторыі Беларусі намагаюцца нелегальна трапіць у еўразвяз, заходнія краіны лічаць гібрыдную атакаю, што арганізаваў рэжым Лукашэнкі. Помста Чык-Чырыка. У будынку Менскага гарадскога суда пачаўся завочны працэс над стендап-комікам Славам Камісаранкам. Гумарыста вінавацяць па 3 артыкулах за нібыта распальванне варожасці, паклёп і знявагу Лукашэнкі. 39-гадовы Камісаранка стаў знакамітым праз удзел у расійскіх тэлевізійных стендап-праектах. Ён рэгулярна жартаваў з Лукашэнкі, падараваўшы публіцы мем пра Чык-Чырыка. Вся страна вышла на мирные акции протеста, у Чык-Чырыка свистанула фляга, все, аграрный Рэмбо бегает, кошмарит страну. Это просто ужас вообще, понимаете? Камісаранку неаднаразова прыходзілі пагрозы ад лукашэнкаўскага КДБ. Ён падтрымаў беларускія пратэсты 2020 года і таксама выступіў супраць расійскага ўварвання ва Украіну. Я в Беларуси в уголовном розыске официально, в России неофициально, так поймать Чык-Чырыку передать. И недавно я общался с одним юристом, он мне говорит: а ты понимаешь, что тебя могут объявить международный розыск и потребовать твоей выдачи? Я такой: вот это класс, я всегда мечтал выйти на международный уровень. Пасланне да лукашэнкаўскага войска. На украінска-беларускім памежы з'явіліся банеры з гербам пагоня і згадкамі пра антыбальшавіцкае слуцкае паўстанне. Банеры размешчаныя на нейтральнай паласе ў пунктах Даманова, Вычаўка і Гарадзішча. Іх фота размясціў украінскі вайсковы журналіст Андрэй Цапліенка. Праз зварот да гісторыі украінскае войска намагаецца дагрукацца да беларускіх калегаў і заклікаць не ўдзельнічаць у расійскай агрэсіі. Забарону на ўвоз у Беларусь тавараў кампаніяў «Шкода», «Ліквімолі» і «Нівея» працягнулі да канца наступнага 2025 года. Адпаведную пастанову ўраду апублікавалі сёння на нацыянальным прававым партале. Забарона на прадукцыю знакамітых брэндаў вядзе адлік з красавіка 2021 года, калі гэтыя 3 кампаніі адмовіліся спансараваць чэмпіянат свету па хакеі, у выпадку, калі той пройдзе ў Беларусі. Такі быў адказ бізнесу на рэпрэсіі з боку рэжыму пасля падзеяў 2020 года. У выніку турнір перанеслі з Беларусі, а Лукашенка загадаў накласці забарону на прадукцыю «Шкоды», «Ліквімолі» і канцэрну «Байерсдорф», якому належыць брэнд «Нівея». Каб заставацца ў курсе падзеяў, чытайце Белсат у Тэлеграм. У левым верхнім куце экрану вы бачыце QR-код. Наведзіце на яго камеру вашага смартфону, ды пераходзьце па спасылцы. Падпісвайцеся на наш Тэлеграм-канал, калі для вас гэта бяспечна. У міжземным моры паміж Іспаніяй і Алжырам пацярпеў крушэнне расійскі карабель «Урса Майор». Паводле інфармацыі іспанскага выдання «Ля Вердат», судна нахілілася пасля выбуху на борце. Двое 16 чальцоў экіпажу зніклі без вестак. «Урса Майор» – найбуйнейшы універсальны сугагруз кампаніі «Абаронлагістыка», якая ўваходзіць у структуру Міністэрства абароны Расіі. Выратаваннем маракоў займаліся некалькі рыбалоўных суднаў і вайскова-марскі флот Іспаніі. Раней выданне «Медыазона», спасылаючыся на осінт аналітыкаў, пісала, што расійскія сухагрузы ў міжземным моры выкарыстоўваліся для забеспячэння расійскіх войскаў у Сірыі. На думку экспертаў, гэтыя судны, у тым ліку і патанулая, маглі быць прызначаныя для эвакуацыі расійскіх вайсковых базаў з Сірыі. Паводле афіцыйнай версіі, «Урса Майор» накіроўваўся з Санкт-Петербургу ва Владзівасток з грузам партовых кранаў і дэталяў для ледаколаў. 60 ударных беспілотнікаў цягам вечара і ночы выправілі расійскія войскі на тэрыторыі Украіны. Як паведамляюць у ЗСУ, 36 з іх збілі сілы абароны. Астатнія былі страчаныя лакацыйна. Упалі ці сышлі з украінскай паветранай прасторы ў выніку працы сродкаў радыёлакацыйнай барацьбы.
Тым часам дроны атакавалі расійскі вайсковы аэрадром Мілерава ў Ростовскай вобласці. Пра гэта напісаў у сваім тэлеграм-канале кіраўнік рэгіёну Юрый Слюсар. Паводле яго звестак, у раёне гораду Мілерава, дзе размешчаны аднайменны вайсковы аэрадром, збілі 8 беспілотнікаў. Згодна з аператыўнымі звесткамі мясцовых уладаў, ніхто не пацярпеў. Інфармацыю аб наступствах атакі удакладняюць. Аднак на кадрах, якія з'яўляюцца ў сеціве, відаць яркую ўспышку і пажар. Большасць хрысціянаў свету, якія жывуць паводле грыгарыянскага календара, сёння збяруцца на куцю – святочную вячэру перад калядамі. Ва ўсім свеце сем'і сустракаюцца, каб адзначыць чароўнае свята, а малыя замерлі ў чаканні падарункаў ад Санта-Клауса. Той, дарэчы, ужо запрэг сваіх аленяў, загрузіў сані ды выправіўся ў кругасветнае падарожжа са свайго дому ў Лапландыі. Перад стартам Санта павітаў усіх са святамі і нагадаў: заўсёды быць добрым немагчыма, але намагацца варта. Hello, everybody. На гэтым я з вамі развітваюся і зычу вясёлых і утульных калядаў, вераў у цуда і ў сябе. Падрабязней пра галоўныя падзеі дня з каментарамі і аналітыкаю распавядуць мае калегі ў вечаровым інфармацыйным эфіры Белсату. Калі вы глядзіце нас на Ютубе, заклікаю ставіць лайкі, каментаваць і дзяліцца нашым выданнем, каб яго пабачыла як мага болей гледачоў. Беражыце сябе і заставайцеся з Белсатам.